Вітаем вас, паважаныя госці, у музейным пакоі установы адукацыі Жлобінскі дзяржаўны тэхналагічны каледж. Запрашаю вас паглядзець на нашу беларускую хату. На пачэсным месцы самым, дзе чырвоны кут абраз, вера прадзедаў таксама ушаноўваецца ў нас. Сноп покуць як сімвал працавітых рук людскіх, каб зямля заўжды раздзіла, людзі не шкадуюць іх. Вышиванки, птушки, кветки, что сдавем, осветили наши хатки и дошли до наших дём. Што было ў сялянскім куфры, нам цікава падзівіцца. Там адзенне, не футры, а кашулі і спадніцы. Ліхтары на керосине давний час напоминают. Коль тьмяно в хатине, лямпы стол-то насветляют. Вось і стол на ім пасуда, міскі, лыжкі ды збаны, з гліны, дрэва. Толькі цудам захаваліся яны. Яшчэ валік і качалка. Жанчын выручалі, з дапамогай іх памалу. Бялізну качалі, а бялізну і ў начоўках мылі ўручную. Гаспадыні надта лоўка, бралі тарку тую. У дзяджы хлеб тут расчынялі, на хлебнай лапаце боханы ў печ саджалі, пахла па ўсёй хаце. Ёсць тут жорны, немалая выбала ім роля, каб мука была ўдалая, зёрну іх малолі. Мы ўсяго тут не назвалі, выберем дзень нейкі, усё чыста вам пакажам, госці даражэнькі.